Вітаю вас! Сёння нядзеля 31 мая, апошні дзень вясны. Актуальныя тэмы жыцця в области за мінулы тыдзень. Для нас важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. У эфіры тэлеканала Віцебск, як звычайна ў гэты час, праграма «7 дзён». З вами Вольга Шмаргун. У Полацку прайшло выязное пасяджэнне Віцебскага аблвыканкама. На ім абмеркавалі вынікі ацяпляльнага сезону і задачы па падрыхтоўцы народнай гаспадаркі в области да работы ў асенне-зімовы перыяд. Таксама удзельнікі пасяджэння разгледзелі работу органаў улады па стварэнні новых прамысловых прадпрыемстваў і вытворчасцяў, а таксама распрацавалі меры па падрыхтоўцы і арганізаванаму правядзенню нарыхтоўкі кармоў. Падрабязнасці у Александра Камовича. Вырашэнню актуальных праблем прысвечана сённяшняе выязное пасяджэнне Віцебскага аблвыканкама. Гэта некалькі пытанняў прамысловага характару і сельскагаспадарчага. Дарэчы, апошняе было разгледжана на канкрэтных прыкладах гаспадарак. Кіраўніцтва вобласці і райвыканкамаў наведалі філіял гаспадаркі Гараны Агра, дзе ім прадэманстравалі тэхналагічны працэс апрацоўкі азімай пшаніцы. Таксама удзельнікі пасяджэння пабывалі ў Пляханах, Дзедунах і на малочнай таварнай ферме Артюхі, дзе нарыхтоўку сенажу вядуць па сучаснай тэхналогіі, забяспечваючы неабходную якасць кармоў для жывёлы. Новыя прадпрыемствы і вытворчасці неабходна ствараць пры актыўным удзеле прыватных інвестараў. Аналізуючы сітуацыю ў рэгіёне, старшыня камітэта эканомікі Віцебскага аблвыканкама Святаслаў Зароўскі адзначыў, што ў мінулым годзе ў вобласці створана 86 прамысловых арганізацый, 971 працоўнае месца і 27 новых вытворчасцей на дзеючых прадпрыемствах. На гэтыя мэты прыцягнута амаль 700 мільярдаў рублёў, у тым ліку замежныя інвестыцыі. Вновь созданных промышленных предприятий, наиболее крупные в Баршанском районе, по производству кондитерских изделий «Сладкая страна», рукавов высокого давления предприятия «Ворши», упаковочного материала из пененного полистирола, также «Ворши». В городе Витебске по производству швейных изделий, строительных смесей и другие. Негатыўна адбіліся на выніках высокія стаўкі па крэдытах банкаў, праблемы з кваліфікаванымі кадрамі, высокі кошт падрыхтоўкі праектных дакументаў пра стварэнне вытворчасцяў. Вместе с тем, в ряде случаев, при имеющихся возможностях, конкретных действий отряда горрайисполкомов мало. Некоторые привыкли работать по принципу «как складывается, так и есть». Собственной инициативы в организации новых предприятий и производств нет. А когда поступает предложение от инвестора, его проработка ведется чуть ли не в авральном режиме. В отдельных районах не определен механизм взаимодействия с инвестором. Праводзячы аналіз вынікаў ацяпляльнага сезона, намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Анатоль Дзіулін падкрэсліў, што рэгіёну належыць сур'ёзна папрацаваць над мінімізацыяй страт у цеплавых сетках. Пры ўстаноўленым на 2014 год нарматыве не больш за 15% у Сенінскім, Віцебскім, Пастаўскім раёнах і горадзе Орша страчана больш за 20% цепла. Гэта грошы, выкінутыя на паветра. У выніку марна патрачана амаль 28 мільярдаў рублёў. Причинами значительных потерь становится бесхозяйственность коммунальных служб, отсутствие тепловой изоляции действующих трубопроводов и запорной арматуры, неисправность оборудования, нерациональное использование топливно-энергетических ресурсов. К материальным и финансовым потерям ведет отсутствие навесов, крытых складов для хранения твердого топлива в организациях ЖКХ Витебского, Глубокского, Верхнедвинского и других районов. Высокая влажность древесины топлива ведет к его перерасходу и снижению фактического КПД. На пасяджэнні было зазначана, што пры няпростых эканамічных умовах і вялікай нагрузцы на бюджэт вырашэнне многіх пытанняў залежыць ад работы з унутранымі рэсурсамі і адказным падыходам да справы. Александр Камович і Сергей Котаў. Навіны, Полацк. Міністр жыллёва-камунальнай гаспадаркі Беларусі Александр Терехаў ацаніў, як наваполацкія прадпрыемствы выконваюць патрабаванні дырэктывы нумар 3 прэзідэнта Беларусі па эканоміі і беражлівасці. На выязное пасяджэнне ў горад нафтахімікаў прыехалі камунальнікі з усіх рэгіёнаў краіны. Віцебшчына сёння дабілася найлепшых у рэспубліцы паказчыкаў па выкананні патрабаванняў дырэктывы нумар 3, мэта якой зменшыць выкарыстанне прыродных рэсурсаў. Доля мясцовых відаў паліва ў паліўным балансе в обласці сёння дасягае 66%.
Витебская область характеризуется очень высоким уровнем использования местных видов топлива по сравнению со всей страной. Если сегодня за первый квартал в отрасли использовано практически 41% местных видов топлива, то Витебская область 66%. То есть 2/3 тепловой энергии, вырабатываемой на котельных, производится за счет дров, щепы, то есть местных видов топлива. Это, конечно же, дает свой весомый вклад вообще в развитие экономии и бережливости в отрасли жилищно-коммунального хозяйства. Удзельнікі калегіі таксама наведалі кацельню ў Баравусе. Летась тут перайшлі на мясцовыя віды паліва. За кошт выкарыстання торфабрыкету і дроў у ацяпляльным сезоне месцічы ўжо зэканомілі больш за 1,5 мільярда рублёў. Аптымізаваць затраты і забяспечыць баланс бюджэту па доходах і выдатках. Прэзідыум абласнога савета дэпутатаў на гэтым тыдні разгледзеў выкананне бюджэту. На параметры, намечаныя ў снежні, вобласць не выходзіць. Пры зацвярджэнні бюджэту на 2015 год быў запланаваны прафіцыт у суме 211 мільярдаў рублёў. Гэтыя сродкі планавалася накіраваць на пагашэнне аблігацый мясцовых займаў, вяртанне бюджэтных крэдытаў, а таксама на набыццё акцый у дзяржаўную ўласнасць і выкананне гарантый па крэдытах банкаў. Фактычна ж тэмп росту выдаткаў па выніках 4 месяцаў апярэджвае рост доходаў. Гэта абумовіла дэфіцыт мясцовага бюджэту ў памеры 313 мільярдаў рублёў. Мы, пусть и с небольшой, но совсем небольшой задержкой, оплачиваем социальные расходы, связанные с питанием учащихся или больных в больницах, связанных с оплатой коммунальных платежей, приобретением медикаментов. Мы выплачиваем трансферты населению. То есть ничего тут такого, скажем так, драматичного не происходит. Но сложившаяся ситуация все-таки требует от всех нас более детального, более вдумчивого, более такого взвешенного подхода к работе с бюджетными деньгами. Бюджет в 2015 году исполняется очень сложно и неравномерно по направлениям и видам затрат. Тенденция недостатка ресурсов сохранится и в дальнейшем. Поэтому задача номер 1 на текущий момент – это балансировка бюджета с перераспределением расходов и их оптимизацией. Провести ее нужно в кратчайшие сроки в бюджетах всех уровней, включая первичный. До 5 чэрвеня неабходна ўнесці канкрэтныя прапановы па аптымізацыі затрат, а до 1 ліпеня разгледзець іх на сесіях і забяспечыць баланс бюджэту па доходах і выдатках. Таксама неабходна прыняць меры па змяншэнні крэдыторскай запазычанасці і затрат. Китайские деловые колы провинции Хэйлунцзян намерены укладывать инвестиции у экономику Витебской области. Про это заявил у интервью журналистам наместник старшыні аблвыканкама Олег Мацкевич. По выниках официального визита у Витебск делегации из Поднебесной подписано погоднение с китайской национальной корпорацией по 3 накірунках. У приватности досягнута домовленность об будаўніцтве смеццеперапрацоўчых заводов у Витебску и Новополоцку, узвядзенне гидроэлектростанций и створение ветряных установок у Лёзнинским и Городоцким районах. Что касается ветроустановок, там уже кроме этого соглашения есть предварительная договоренность с конкретными китайскими компаниями по инвестированию, причем это будут прямые инвестиции, и они готовы, учитывая какие тарифы на возобновляемую энергию в республике, строить этот ветропарк, в Лиозно начинают. Я думаю, что в следующем году эти работы пойдут уже. Вот это 3 таких основных. Были проработки по льну, потому что вот та провинция Хэйлунцзян, с которой мы сотрудничаем, они раньше очень сильно развивали лен. Это была одна из главных ее культур. Там площадь пашни 22 миллиона гектар. Ну, если у нас миллион, это о чем-то говорит на всю область. Поэтому они заинтересованы у себя возобновить этот лен вместе с нами. Поэтому мы готовы с ним работать по районированным сортам льна, по переработке льна, который там у них будет производиться. Ну и наоборот, по поставкам нашего льнового волокна туда, в эту северную провинцию Хэйлунцзян. Без чэргаў і папярэдняга запісу. Субота зноў была рабочай для прадстаўнікоў мясцовай улады. Яны ў чарговы раз прымалі званкі ад жыхароў Віцебшчыны. На прамую сувязь выйшлі чыноўнікі раённых і гарадскіх выканкамаў, а таксама старшыня Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Мікалай Шарснёў. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў.
На гэты раз пытанні прамой лініі са старшынёй віцебскага аблвыканкама вылучыліся разнастайнасцю. За 3 гадзіны прагучалі 25 званкоў, у большасці тэлефанавалі з Віцебска, але былі і звароты з раёнаў: Гарадок, Глыбокая, Чашнікі, Бешанковічы. Тут жа ў рэжыме відэасувязі да размовы падключаліся і старшыні райвыканкамаў. А разнастайнасць тэм тлумачацца тым, што прамыя лініі сталі папулярнай формай звароту грамадзян да ўлады. Сейчас достаточно большое внимание средства массовой информации уделяют данной тематике, и население наше активизировалось по прямым телефонным линиям. По статистике у нас за истекший период звонков на прямые телефонные линии поступило в 6 раз больше, чем за аналогичный период прошлого года. Першай на сувязь з губернатарам в обласці выйшла жыхарка Віцебска Валянціна Мікалаеўна. Дом, у якім яна пражывае, пастаўлены ў план капітальнага рамонту. Аднак жыхары дома ніякай працы не бачаць. Нам было сказано, что 800 миллионов белорусских рублей выделено на наш дом еще в феврале. Мы вчера услышали, что, оказывается, зарплаты нечем сотрудникам платить. Ничего не закуплено, есть еще и другие объекты. Патлумачыць гэтую ситуацию Миколай Шарснёў прапанаваў специалистам. Советская 23, этот дом, он был в титульном списке по капремонту, то есть по этому дому проводится ремонт. Значит, на сегодняшний момент там меняются стояки горячего водного снабжения, то есть по этому дому уже были выполнены работы по благоустройству территории. Ну, давайте так, наверное, все-таки то, что вы говорите, я слышу, но я слышу другую сторону, что ничего никто не делает, а то, что делает, не соответствует, так скажем, никаким эмоциям положительным. Вы просили комиссию, она будет создана. Разберемся, кто прав, кто виноват, как осваиваются деньги, законно, незаконно, эффективно, неэффективно. Можно ли под те деньги сделать наиболее качественный ремонт? Или все-таки мы выявим безответственность соответствующих служб? Соответственно, примутся некие решения. На прамой лінії таксама гучалі пытанні стану дарог, аб'ектаў аховы здароўя, сферы аказання паслуг. І форма прамой лініі дае свае вынікі. Если смотреть глазами населения, то польза от этого для них, безусловно, есть. Что значит 600 звонков? И если брать 80% сегодня эффективность, то действительно мы снимаем некоторые проблемы. Усе пытанні, якія трапляюць да губернатара в обласці, вырашаюцца аператыўна. Тыя, што патрабуюць асаблівай увагі, бяруцца на кантроль. Аднак, як адзначалася ўжо не раз, многія праблемы, што ўзнімаюць грамадзяне, магчыма вырашыць і на месцах. Александр Камович, Александр Рындзін, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. На месцах чыноўнікі таксама працуюць са зваротамі грамадзян. Званкі на прамую тэлефонную лінію сталі звыклай справай, а колькасць іх зменшылася. І ўсё часцей замест скаргаў можна пачуць словы падзякі. Мы прокатали катком, поэтому оно будет долговечнее. Ад пыльнай гравейкі, якая пролягала па вёсцы Малыя Ліпкі, засталіся толькі ўспаміны, непрыемныя. Белье не повесить, ничего сделать нельзя. Ведро воды, вот колонка у нас, видите, ведро воды пока донесешь, там полно пыли уже. Сёння дарога ўтрамбаваная надзейным пакрыццём. Ледзь больш за тыдзень спатрэбілася, каб навесці тут парадак. І калі першы зварот жыхароў вёскі на прамую тэлефонную лінію ў Аршанскі райвыканкам можна было аднесці да скаргаў, то сёння толькі словы падзякі. Дней 8-9 вопрос был решен. Это ответ пришел потом, уже когда сделали, через 2 недели пришел ответ нам на жалобу, что покрытие сделано надлежащее. За 3 гадзіны ўсяго 5 званкоў. У Аршанскім райвыканкаме тлумачаць, прамыя лініі сталі звыклай формай работы з насельніцтвам, ажыятаж спаў, да і праблемы вядомыя. Не каждый человек может уделить время на личный прием у какого-то представителя власти. Поэтому телефонные звонки – это один из способов донести свою проблему до властей, до их ушей и попробовать решить эту проблему. Важнай падзеяй для ўсіх аршанцаў стала завяршэнне рэканструкцыі аўтамабільнага моста праз Днепр. З яго адкрыццём у Оршы забыліся на пробкі. А вось будаўніцтва іншых, не менш важных для горада аб'ектаў зацягнулася на гады. Адна з нявырашаных праблем літаральна пад вокнамі мясцовага выканкама. Тэрапеўтычны корпус старэйшай аршанскай бальніцы імя Сямашкі стаў даўгабудам. Министерство здравоохранения готово нам поставить оборудование, специалисты готовятся работать на этом оборудовании. Так что мы с нетерпением ожидаем окончания строительства этого корпуса.
На другім беразе Дняпра яшчэ адзін незавершаны аб'ект. У новым мікрараёне Задняпроўя маладыя сем'і некалькі гадоў чакаюць, калі адчыніць дзверы новы дзіцячы сад. Приходится и вот возить ее на автобусе, 3 остановки, а затем назад. А погодные условия же не всегда бывают такие, чтобы ребенку было удобно. Работников спрашивали, когда будет работать уже садик, когда его построят. Они говорят, ну ваши дети в армию пойдут. Прамыя тэлефонныя лініі прайшлі ва ўсіх гарадах і раёнах. На месцах, кажуць, неабыякавасць людзей – залог паспяховага вырашэння многіх праблем. Юлія Устінова, Ольга Маслоўская, навіны, Аршанскі раён. Сябе паказаць і на людзей паглядзець. На гэтым тыдні ў Віцебску прайшоў 5-й міжнародны з'езд урачоў і навукоўцаў у галіне ветэрынарнай медыцыны. Спецыялісты з Беларусі, Расіі, Украіны, Польшчы, Бельгіі і Казахстана падзяліліся вопытам, абмеркавалі праблемы сучаснай ветэрынарнай фармакалогіі і таксікалогіі. У нашай краіне падобная сустрэча ладзілася ўпершыню. Пабываў на ёй і Артур Смалякоў. У Витебской академии ветеринарной медицины фармакологи з усяго свету собрались не выпадкова. За 90 гадоў тут падрыхтавалі каля 40 тысяч спецыялістаў. Сёння выпускнікі установы працуюць у жывёлагадоўчых комплексах і гаспадарках, мясакамбінатах і малаказаводах па ўсёй краіне. Работы хапае. Кожны год у Беларусі з'яўляюцца каля 20 новых хвароб жывёл, з якімі трэба змагацца. І калі ў пачатку 90-х у Витебску выраблялі ўсяго 10% прэпаратаў для патрэб жывёлагадоўлі, то сегодня лічба значно павялічылася. С 8-10% мы начали производить, выросли производство препаратов до 70-80%. Поэтому есть большие успехи. Естественно, я с удовольствием хочу сказать, что здесь заслуга и наших ученых. Правительством Республики Беларусь была поставлена задача перед Академией обеспечить научными кадрами Витебскую биофабрику, которая реконструирована, вложены огромнейшие средства в реконструкцию, и эта биофабрика сейчас работает на полную мощность и производит большое количество средств защиты животных. На сённяшні дзень вядомы 748 захворванняў жывёл, 198 з іх небяспечныя для чалавека. Адна з самых грозных – афрыканская чума свіней. За 100 гадоў распрацоўкі сродкаў абароны ад гэтай хваробы поспеху няма. У 2016 годзе расіяне нарэшце плануюць выпусціць выратавальную вакцыну. І гэта асобная тэма для размовы на міжнародным з'ездзе ветэрынарных фармаколагаў. Эта вакцина создана, она лабораторные испытания проходит, есть хорошие результаты. Поживем, увидим. А сейчас пока вот проблема стоит, что надо предпринимать радикальные меры в случае вспышек этой болезни. Конечно, это прежде всего биологическая защита и санитарная защита свиноводческих комплексов. Наша навука сёння не стаіць на месцы. Пашыраецца асартымент прэпаратаў для жывёл, узрастае вытворчасць, развіваюцца новыя галіны ветэрынарнай фармакалогіі. Усё гэта дзякуючы падрыхтоўцы кваліфікаваных спецыялістаў, прафесіяналізм якіх сёння прызнаюць ва ўсім свеце. По Витебской академии, прежде всего, я хочу сказать, что уровень подготовки специалистов здесь выше, чем во многих российских вузах. Это белая зависть. Вот. Мы сотрудничаем с ветеринарным институтом в Минске. Хотелось бы, чтобы больше. Хотелось бы, чтобы это было более масштабные программы, чтобы это не было мелкотемье. Пасяджэннем у ветэрынарнай акадэміі госці з 14 розных гарадоў і 6 краін свету не абмяжуюцца. У рамках з'езда яны наведаюць біяфабрыку і рабатызаваную ферму ў Віцебскім раёне. А сёння ўвечары іх чакае экскурсія па паўночнай сталіцы. Артур Смалякоў, Дмітрий Котаў, навіны Віцебск. Тым часам сусветная медыцынская грамадскасць аб'ядноўвае свае намаганні ў барацьбе з трамбафіліяй. Наступствы гэтай небяспечнай хваробы, яе лячэнне і дыягностыку абмяркоўвалі на славянскім вянозным форуме ў Віцебску. Міжнародны кангрэс сабраў навукоўцаў і ўрачоў з 20 краін свету. Да іх меркаванняў і рэкамендацый прыслухалася Інна Кірыенкава. Інфаркт міякарда, інсульт, тромбы вен – усё гэта наступствы трамбафіліі, захворвання сістэмы крыві, якое нярэдка прыводзіць да лятальнага зыходу. Той ці іншай формай трамбафіліі пакутуе каля 40% дарослага насельніцтва. Прычым з кожным годам колькасць трамбозаў расце. І гэта не можа не насцярожваць медыкаў. У прадухіленні небяспечных для здароўя ускладненняў важную ролю адыгрывае не толькі своечасовая дыагностыка і лячэнне. Мы сейчас определили группу лиц, у которых особенно риск развития венозного тромбоза,
у госпитального контингента, в отделении хирургии, терапии, различных профилей высок, им должна быть проводиться целенаправленная профилактика. Это магистральные пути. Сейчас появились очень многие там новые разработки, которые, надеюсь, помогут нашим пациентам. Сёння няма адзінага падыходу ў метадах лячэння гэтай небяспечнай хваробы. Хтосьці схіляецца да медыкаментознай формы, іншыя аддаюць перавагу хірургічнаму ўмяшальніцтву. Медикаментозный можно лечить когда-то, да, ну а когда-то уже можно лечить только хирургически, к сожалению. Вот это как раз тот случай, где мы будем разговаривать о тех методах, как лечить, что делать, когда оперировать, сколько оперировать, каким образом. І тут вельмі дарэчы будзе вопыт замежных калег, іх думкі і напрацоўкі ў правядзенні падобных аперацый. Галоўнае не дапусціць цяжкіх ускладненняў, якія могуць прывесці да інваліднасці. Дарэчы, у Беларусі чвэрць працаздольнага насельніцтва пакутуе на вянозную недастатковасць, якая ў любы момант можна ускладніцца тромбозам. Вот эти новые тенденции, новые концепции, которые позволят нам применить в нашей республике при лечении данного заболевания, я думаю, будет способствовать снижению вот этих осложнений и снижению летальности. Ці можна засцерагчыся ад тромбозаў? Так, у адзін голас заўважаюць спецыялісты. Неабходна звярнуцца да здаровага ладу жыцця, больш займацца фізічнай працай, рухацца. Па выніках работы форума будуць выпрацаваны клінічныя рэкамендацыі, карысныя як урачам-практыкам, так і пацыентам. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. У студэнтаў заканчваюцца экзамены, стартуе чарговы, не менш важны і адказны семестр працоўны. Тысячы маладых людзей па ўсёй краіне летам будуць працаваць у складзе студэнцкіх атрадаў. Толькі ў Віцебскай вобласці ў гэтым годзе першую працоўную загартоўку атрымаюць 4000 юнакоў і дзяўчат. Упершыню ў рэгіёне з'явіліся медыцынскія студэнцкія атрады. Замест спяцоўкі белы халат і бахілы, а ў астатнім звычайны студэнцкі атрад незвычайнага профілю. Месца працы чацверакурсніка Паўла Вараб'ёва – траўмапункт. Абавязкі запаўнення дакументацыі, медыцынскіх карт і накірункаў. Яны не ушчамляюць самалюбства будучага хірурга-траўматолага. Это опыт, потому что я считаю, что каждый врач должен пройти 3 этапа. То есть это мытье полов, то есть санитарская работа, вторая работа – это средний медперсонал, то есть медицинская сестра. Ну а 3-й этап – это уже как врач. У адміністрацыі студатрадаўцы на добрым рахунку, энергічныя, адказныя, дзяжурства і выхадныя па графіку, зарплаты і прэміі, як у штатных супрацоўнікаў. Настоящие члены нашего коллектива работают в полную силу на тех участках, скажем, где существуют вакансии. Студэнцкія атрады медыцынскага профілю ў Віцебскай вобласці з'явіліся ўпершыню. Наогул студэнцкі рух аб'ядноўвае 11 000 юнакоў і дзяўчат, якія жывуць у прыдзвінні. Праца ў сельгасарганізацыях, дзіцячых аздараўленчых лагерах, на чыгунцы ў якасці праваднікоў. Дзесяткі прадпрыемстваў і арганізацый паўночнага рэгіёну прапануюць вакансіі для маладых і актыўных. Студенческое движение – это бренд Витебской области. 5 лет подряд Витебский областной штаб студенческих отрядов становился лучшим в республике. В прошлом году студенческий строительный отряд «Двина» получил знамя, переходящее как лучший студенческий отряд республики из рук главы государства. У год 70-годдзя вялікай перамогі студатрадаўцы Віцебскай вобласці паставілі перад сабой яшчэ одну задачу. У рэгіёне пачата рэканструкцыя мемарыяльнага комплексу «Прарыў». Частка заробленых на працягу працоўнага семестра сродкаў студэнты пералічаць на абнаўленне мемарыяла. Александр Камович, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны Віцебск. Ва ўрачыстай абстаноўцы сімвалічныя пуцёўкі ў працоўнае лета атрымалі на гэтым тыдні студэнцкія атрады БРСМ. Цырымонія прайшла ў 3-й Віцебскай гімназіі, куды накіруюцца 18 моладзевых брыгад з розных навучальных устаноў Віцебска, ведае Анастасія Навумова. Дадзены старт працоўнаму семестру 2015. Каля сотні студэнтаў і навучэнцаў устаноў адукацыі Віцебска сабраліся, каб заявіць аб сваім жаданні працаўладкавацца падчас летніх канікулаў. І хоць працэс фарміравання атрадаў працягваецца, ужо зацверджаны пералік аб'ектаў, дзе будуць працаваць юнакі і дзяўчаты. Амаль 4000 студэнтаў і навучэнцаў горада Віцебска прыступяць да працы ў гэтым летнім сезоне. Трудовой семестр мы открываем по необычной схеме. Мы сегодня будем проводить трудовую акцию, которая пройдет на территории специализированного детского садика номер 25 «Родничок». Трудовая акция будет заключаться в благоустройстве территории близлежащей садика по окраске. Андрей Володько не ўпершыню будзе працаваць у будаўнічым атрадзе «Беркут». Ён уже ў другі раз накіроўваецца на будоўлю беларускай атамнай электрастанцыі.
Нам дали хорошие квартиры, отличные условия работы, кстати говоря, были, и отношение хорошее было к нам. Представили рабочего, он нам показывал, что делать, набирались опыта, много чего научились. Як і ў папярэднія гады, будуць сфарміраваныя педагагічныя, сервісныя, сельскагаспадарчыя атрады. Праўда, для студэнтаў і навучэнцаў на будаўнічых прадпрыемствах сёлета працоўных месцаў значна менш. Аднак, улічваючы вопыт мінулага сезону, арганізатары спадзяюцца, што гэта часовая тэндэнцыя. Для нас новым было в этом году это медицинские, профильные медицинские отряды, которые дают большой плюс студентам, так как это не только прохождение производственной практики на местах, но и возможность заработать больше денег, потому что с них не взимается подоходный налог 13%, а идут отчисления в размере 4%. Летась у складзе маладзёжных атрадаў вобласці працавалі больш за 13,5 тысяч юнакоў і дзяўчат. Спецыялісты прагназуюць, што сёлета колькасць удзельнікаў студэнцкага працоўнага руху будзе не меншай. Анастасія Навумова, Александр Прустаўка, навіны Віцебск. Сёлета на Віцебшчыне плануецца аздаравіць каля 700 дзяцей-інвалідаў, а таксама 1900 сірот і дзяцей з няпоўных сем'яў. Дадатковыя сродкі для аплаты пуцёвак гэтай катэгорыі дзяцей, а таксама дзецям са шматдзетных і праблемных сем'яў адшукваюць мясцовыя органы ўлады. Значныя сродкі, гэта 965 мільёнаў рублёў, складуць датацыі з фонду дзяржаўнага сацыяльнага страхавання. Бацькам трэба будзе даплаціць ад 1 мільёна 200 тысяч да 2 мільёнаў рублёў. Дарэчы, сёлета ў загарадных лагерах адпачнуць 15 тысяч дзяцей, а з дзённым знаходжаннем каля 27 тысяч. Большое внимание будет уделено детям из многодетных семей, малообеспеченных семей, детям из неблагополучных семей, дети, которые состоят на учете в инспекциях по делам несовершеннолетних. Планируем оздоровить их порядка 95%. Часть средств на оплату этих путевок берут на себя горрайисполкомы. Они выделяют средства, и уже доплата до полной стоимости производится за счет местных бюджетов. Акцыя Дзяржаўтаінспекцыі «Увага, дзеці» праходзіць з 25 мая по 5 чэрвеня, у тым ліку і ў Віцебскай вобласці. У сувязі з завяршэннем навучальнага года і пачаткам летніх канікулаў асаблівая ўвага надаецца папярэджанню аварый з удзелам дзяцей. Па статыстыцы іх колькасць узрастае менавіта ў летні перыяд. Асаблівая ўвага надаецца прафілактычнай рабоце з бацькамі. Міліцыянеры наведваюць працоўныя калектывы, тлумачаць прычыны аварый з удзелам дзяцей і нагадваюць правілы бяспечнай перавозкі непаўналетніх. У рамках акцыі на Віцебшчыне зараз праходзяць конкурсы, віктарыны, эстафеты і велапрабегі. Як трэба паводзіць сябе на дарозе, у абласным цэнтры вадзіцелям нагадалі першакласнікі з 8-й школы. Так как на территории Витебской области уже за этот короткий период с 1 января 2015 по 25 мая 2015 года совершено 5 дорожно-транспортных происшествий, в котором 5 детей получили различные степени тяжести, ранения различной степени тяжести. Значит, во всех этих случаях детки были пешеходами, поэтому мы призываем водителей быть внимательными при проведении этой данной акции и в последующем, так как наступают каникулы, летний период, поэтому необходимо быть внимательными, также обязательно включение ближнего света фар. Апошнія званкі для выпускнікоў школ Віцебскага рэгіёну празвінелі 30 мая. Сёлета пуцёўку ў дарослае жыццё атрымалі каля 7000 11-класнікаў і яшчэ 10 тысяч школьнікаў пасля здачы дзяржаўных экзаменаў атрымаюць пасведчанне аб базавай адукацыі. Усе мерапрыемствы, прысвечаныя заканчэнню навучальнага года, экзаменаў і выпускных, будуць пад пільным кантролем органаў улады, супрацоўнікаў адукацыі і праваахоўнікаў. Развітальныя балі з дзяцінствам і школай пройдуць 11 і 12 чэрвеня. Выстава з 7 дзесяткаў фотапартрэтаў дзяцей-сірот з Віцебскага дзіцячага дома ў гэтыя дні разгарнулася пад адкрытым небам на плошчы Перамогі. Ініцыятарам незвычайнай экспазіцыі стала сацыяльна-дабрачынная установа «Свет без сірот». Мэта акцыі прыцягнуць увагу грамадства да фактаў сіротства. Падобная выстава ладзіцца ў 4-й раз у розных кропках не толькі абласнога цэнтра, але і сталіцы пад лозунгам «Беларусь без сірот». Гэта крок насустрач людзям, якія могуць даць дзецям шанс отрымать семью, подкреслили организаторы. Около 70 ребят, которые хотели бы иметь настоящую семью, которые хотели бы иметь такое же будущее, как каждый из нас когда-то. Уверена, что
Каждый из нас может сделать что-то, чтобы эти ребята могли гордиться своим будущим. Они могли радоваться тому, что они появились на этот свет, и у них есть планы, перспективы, потому что их таланты, их возможности, они действительно замечательные, грандиозные. Прадстаўнікі арганізацый, праваахоўнікі і адміністрацыя Кастрычніцкага раёна Віцебска напярэдадні міжнароднага дня абароны дзяцей завіталі ў дзіцячы дом абласнога цэнтра. Госці наведаліся не з пустымі рукамі, а з разнастайнымі падарункамі і грашовымі сертыфікатамі. Дзеці не засталіся ў даўгу перад дарослымі. У знак падзякі выхаванцы арганізавалі канцэрт. Іх песні і танцы прыемна ўразілі прысутных. Видим как раз тут эти детки, как они подрастают, нас узнают воспитатели. Ну и, собственно, даже и не только 1 июня. Мы здесь и ко Дню матери проводили акцию, к 8 марта, на Новый год. Мы часто здесь, мы любим этот дом. Наверное, детям больше необходимо дружеское участие какое-то, чтобы они понимали, что рядом с ними взрослые люди, которые их ценят, уважают и к ним по-доброму относятся. Сёння гэтую установу другім домам лічаць больш за 6 десяткаў выхаванцаў. Але нягледзячы на ўсю цеплыню, пяшчоту і увагу, якую даюць ім выхавацелі і неабыякавыя людзі, кожны з іх марыць аднойчы набыць сваю родную сям'ю. В продолжение темы сегодня в нашей студии беседуем с заместителем председателя комиссии по делам несовершеннолетних Витебского облсполкома Тамарой Витальевной Олехнович. Добрый день. Добрый день. Тамара Витальевна, вот дети-сироты и дети, находящиеся в социально опасном положении. Насколько актуальна эта проблема для Витебской области сегодня и какие тенденции наблюдаются в последнее время? Я хочу заметить, что это действительно проблема, она имеет место быть. И за последние годы нам, конечно, удалось выстроить работу таким образом, чтобы не только одни учреждения образования, которые вплотную работали и работают всегда с детьми, но чтобы и другие государственные органы, а это милиция, социальная защита, здравоохранение, трудовые коллективы, чтобы все включились в работу по поддержке неблагополучных семей. Кто такие дети, находящиеся в социально опасном положении? Ведь это дети, как раньше мы говорили, из неблагополучных семей. А в основе неблагополучия лежит, конечно же, пьянство родителей. Благодаря декрету номер 18, я думаю, что об этом нормативном документе, в принципе, знают и осведомлены все. Мы очень много уделяем ему внимания. У нас работа построена совершенно на другом, принципиально новом уровне. И следует сказать, что динамика все-таки, она такая достаточно стабильная. И это нас радует. Мы не боимся и мы не стремимся к тому, чтобы увеличить, либо сократить как-то искусственно. Ведь причина неблагополучия, она тяжело искоренима. Но самое главное – защитить ребенка в семье, оказать конкретной семье помощь, ну и, конечно же, поддерживать, держать их на контроле для того, чтобы и родители чувствовали в большей степени ответственность, ну и мы в большей мере были более-менее спокойны. Если говорить о цифрах, то за последних, даже возьмем 3 года, то у нас детей, находящихся в социально опасном положении, в пределах 4000. Это 2500–2700 семей, дети которых находятся в социально опасном положении. Но это дети, которые живут со своими родителями. Учитывая, что это семьи, как правило, малообеспеченные, не всегда работающие. В большинстве своем это матери-одиночки, это неполные семьи. Поэтому всяческую поддержку оказать со стороны государственных органов. Что это включает? Это и адресная помощь, социальная помощь, это и медицинское обслуживание, это и бесплатное питание детишкам до 2-летнего возраста, это трудоустройство, оказание содействия в трудоустройстве, переобучение. Насколько часто такие ситуации случаются, когда детей все-таки приходится забирать из семьи? Я приведу цифру. Если в 2007 году у нас порядка 750 детей было изъято из семей, то за прошлый год 350. Это практически в 2 раза сократилось. И я хочу сказать, что благодаря
работе, системной работе, у нас на 62% сократилось количество детей, которые получили сиротский статус в результате лишения их родителей родительских прав. В 2 раза уменьшилось количество отказов родителей детей. Это очень важные показатели, это очень значимые показатели состояния ответственности родителей за воспитание своих детей. Ну и второй немаловажный показатель, что отобрав детей, мы все-таки почти 60% возвращаем. Возвращаем обратно в течение полугода, потому что родителей за это время удалось нам трудоустроить, пролечить, оказать помощь им, привести в сознание, и у них появилось вот это чувство ответственности и готовности вернуть детей к себе обратно. А сколько детей-сирот воспитывается в домах-интернатах Витебской области? 70% детей из числа детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, воспитывается в замещающих семьях. Это опекунские семьи, где-то около 1200 детей проживает в опекунских семьях. Это оправданно, это семьи родственников. Ну и 1100 – это профессиональные семьи. Это приемные семьи, которые берут детишек на воспитание. Они являются работниками отделов образования, и они занимаются воспитанием, развитием детей. И небольшое количество детей, около 500, которые на сегодняшний день проживают в интернатных учреждениях. Тамара Витальевна, вот усыновление ребенка, насколько это сложный процесс? И какова статистика, сколько ребят обрели новые семьи, ну скажем, вот с начала этого года? Что касается усыновления, то у нас тоже положительная динамика, и мы гордимся этим. За прошлый год у нас 95 детишек ушло, обрели себе семьи, и мы будем надеяться, что все-таки это счастливые дети. И в этом году 16 детей ушли в семьи наших белорусов, поэтому это прекрасно. Что касается сложностей, вы знаете, если человек нацелен искренне взять ребенка себе, усыновить его и сделать его родным ребенком, то процедура, она не столь и сложная. Мы с вами беседуем в канун Международного дня защиты детей, и в современном обществе не секрет, что немало негативных явлений, от которых ребенка стоило бы защищать. Вот даже та же наркомания, в последнее время даже школьники пробуют одурманивающие вещества. На ваш взгляд, какая должна проводиться работа и какая проводится сейчас работа комиссией по делам несовершеннолетних, чтобы оградить детей от этого? К большому сожалению, особенно в 2014 году мы почувствовали появление этой проблемы у нас. За 2014 год 35 совершено преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотиков. 26 детей втянуто в эти преступления. 70% из них – это учащиеся профессионально-технических учреждений образования. Мы приняли комплекс дополнительных мер, чтобы активизировать работу всех субъектов, в первую очередь правоохранительных органов, конечно же. Направлена эта работа на выявление тех, кто вовлекает. И, конечно же, у нас направлена работа с детьми для того, чтобы показать им, что представляет, каковы последствия потребления детьми психоактивных веществ, так называемых курительных смесей спайсов, и показать ту ответственность, которая идет за сбыт наркотиков, за потребление, за нахождение в состоянии наркотического опьянения. Мы проводим эту работу и среди родителей. Мы считаем, что они в первую очередь должны видеть своих детей, знать, в каком состоянии ребенок, когда ребенок в состоянии наркотического, вот этого одурманивающего опьянения. Вот даже в самых благополучных семьях не всегда получается воспитывать ребенка правильно. Вот вы, как человек по роду своей деятельности, сталкивающийся с различными жизненными ситуациями, на что бы порекомендовали родителям обратить внимание в первую очередь в процессе воспитания ребенка? Для того, чтобы достичь положительного результата в воспитательном процессе, сама семья
образ жизни самих родителей, их взаимоотношений в семье, вот их личный пример, вот то, что на сегодняшний день является основополагающим в воспитании ребенка. Какие родители? В большинстве своем такие и дети. Одними словами ребенка не воспитаешь, а традиции семейные, уклад, взаимоотношения со старшим поколением, насколько они чтут, насколько уважительно относятся они к дедушкам и бабушкам, точно так копируют их и их дети. И это, наверное, самое главное. А школа является дополнением. Школа никогда не учила ни одно учреждение образования, ни одна государственная структура. Она не учит плохому. Они только помогают родителям воспитывать детей. Ничего нет лучше личного примера. В канун Международного дня защиты детей сегодня в нашей студии мы беседовали с заместителем председателя комиссии по делам несовершеннолетних Витебского облсполкома Тамарой Витальевной Олехнович. Спасибо вам большое. Всего доброго. Сёлета на Віцебшчыне будуць адкрытыя 145 зон масавага адпачынку каля вадаёмаў. Адказныя за іх добраўпарадкаванне прадпрыемствы і арганізацыі да канца месяца абавязаны забяспечыць пэўны камфорт і зручнасці для адпачываючых. Ці ўсё ўдаецца зрабіць належным чынам, пацікавілася наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Возера Сосна ў Доўжы – улюбёнае месца адпачынку не толькі жыхароў абласнога цэнтра. Гэта зараз тут убачыш калі толькі рыбакоў, а летам няма дзе яблыку ўпасці. Жадаючых добра правесці свой вольны час хоць адбаўляй. І вабіць нават не столькі цудоўная прырода, колькі магчымасць цывілізавана адпачыць. Час купальнага сезону яшчэ не наступіў, а арганізатары ўжо клапоцяцца пра тое, каб і ў гэтым годзе не расчараваць аматараў адпачынку на прыродзе. Застаецца толькі ўстанавіць атракцыёны для дарослых і дзяцей, завесці лодкі, катамараны і іншае абсталяванне для прыемнага баўлення часу. Подготовка мест массового отдыха идет достаточно активно. Приведены площадки для сбора твердых бытовых отходов в соответствии с действующим законодательством. Очищена береговая линия от бытового мусора. Устанавливаются, как вы видите, уже какие-то архитектурные формы. Малые архитектурные формы, плюс какие-то объекты развлечения. Сёлета ў Віцебскім раёне для вадаёмаў будуць адкрыты 4 зоны масавага адпачынку. Аднак гэта не азначае, што на іншых азёрах не будуць створаны камфортныя умовы для людзей. Іх абавязаны будуць забяспечыць арганізацыі, якія возьмуць на сябе ўборку ад цвёрдых бытавых адходаў і навядзенне парадку ў прыбярэжнай паласе. Пэўную адказнасць за чысціню ля вадаёмаў будуць несці і самі адпачываючыя. І, як паказвае практыка, найбольш дзейсная мера ў барацьбе з парушэннямі прыродаахоўнага заканадаўства – пакаранне рублём. Самый большой бич, я думаю, что для всех водоемов в период массового отдыха населения, это стоянка автотранспортных средств ближе 30 метров от уреза воды. На сегодняшний день очень серьезные штрафные санкции за стоянку автотранспорта до 20 базовых величин. Сумма очень значительная, это 3 миллиона 600 тысяч белорусских рублей. Я думаю, что проще соблюсти законодательство, чем потом испортить себе настроение в отдых. 29 мая камісія, у складзе якой прадстаўнікі інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя, санэпідслужбы і аховы правапарадку правядзе сумесны аб'езд па месцах масавага адпачынку людзей. Будзе вынесена канчатковае рашэнне, наколькі яны гатовы прымаць адпачываючых. У выніку ж выяўленых парушэнняў будуць выдадзены адпаведныя рэкамендацыі. Навесці парадак і стварыць камфортныя умовы для адпачываючых – гэта толькі палова справы. Галоўнае забяспечыць іх на працягу ўсяго сезона. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебскі раён. Больш за 100 чалавек з пачатку мая прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці за парушэнне антыалкагольнага заканадаўства ў месцах масавага адпачынку. Праваахоўнікі з пачаткам вясенне-летняга сезону нясуць службу ва ўзмоцненым рэжыме. І нават пасты ДАІ максімальна набліжаны да паркаў, сквераў і пляжаў. Пад асаблівым кантролем месцы масавага адпачынку каля вадаёмаў. Па выніках мінулага года падчас купальнага сезону у вобласці патанулі 43 чалавекі, з іх 4 непаўналетнія. Супрацоўнікі міліцыі нагадваюць, і купанне ў забароненых месцах і ўжыванне пры гэтым алкаголю могуць мець самыя трагічныя наступствы. Да таго ж гэта адміністрацыйныя правапарушэнні. Запрещается распивать алкогольные напитки, пиво в местах массового отдыха, особенно вблизи воды.
потому что за данное правонарушение предусмотрена административная ответственность в размере до 8 базовых величин по статье 17.3 Кодекса об административных правонарушениях. Запрещается купаться в запрещенных местах водоемов, карьеров, водохранилищ и так далее, потому что за данное правонарушение тоже предусмотрена у нас административная ответственность в размере штрафа от 1 до 3 базовых величин. Особенно хотелось бы обратить внимание на то, чтобы родители не оставляли своих малолетних детей без присмотра, либо с престарелыми родителями у воды, потому что это чревато своими последствиями. Готовность номер 1. Ратаўнікі асцерагаюцца паўтарэння сітуацыі 2010 года, калі падчас летняга сезону тэрыторыя Віцебскай вобласці апынулася ў палоне дыму. Тады моцная засуха выклікала ўзгаранне тарфянікаў і стварала рэальную пагрозу лясных пажараў. Каб не дапусціць падобнай сітуацыі, ратаўнікі пачалі падрыхтоўку да пажарнебяспечнага сезону загадзя. У полі зроку тарфянікі і лясныя масівы. Пры гэтым асаблівую ўвагу надаюць прафілактычным мерам, строгаму выкананню правілаў пажарнай бяспекі з боку суб'ектаў гаспадарання, паколькі галоўнае прадухіліць любое ўзгаранне. Мы проверили всю пожарную технику, которая есть в субъектах хозяйствования, провели совместные учения, как действовать будем в случае возникновения пожара. То есть все здесь находится под контролем, и я думаю, что не возникнет каких-то таких глобальных чрезвычайных ситуаций. Здесь главное тесное взаимодействие с субъектами хозяйствования. Почему? Потому что когда, допустим, или МЧС, или, к примеру, лесное хозяйство, если они сами будут пытаться тушить, не привлекая нас, или наоборот дожидаться, то нужно всем максимально мобилизовать все силы и в начальной стадии ликвидировать возникающие пожары. Да рэчы, сёлета колькасць пажараў з-за выпальвання сухой травы вырасла амаль удвая. 2 чалавекі загінулі. У Віцебску двое сяброў арганізавалі лабараторыю па вырошчванні каноплі. У поле зроку праваахоўнікаў маладыя людзі трапілі задоўга да затрымання. Па аператыўнай інфармацыі, нідзе афіцыйна не працуючыя і раней не судзімыя, яны вырошчвалі і прадавалі высушаную марыхуану. Затрымалі мужчын у Віцебскім раёне, калі яны вярталіся з дачы пасля чарговай праверкі сваёй плантацыі. На гарышчы дома міліцыянеры знайшлі спецыяльна абсталяванае памяшканне з вентыляцыяй, аўтаматычным палівам і асвятленнем. Прыстасаванай пад вырошчванне каноплі аказалася і віцебская кватэра аднаго з затрыманых. Задержание само происходило на территории Витебского района, когда они уже возвращались со своей плантации, проверяли растения, изъято оборудование, семена, растения, а также около грамма уже изготовленного средства марихуаны. Узбуджаны дзве крымінальныя справы за незаконны абарот наркотычных сродкаў. Максімальна прадугледжанае пакаранне да 10 гадоў пазбаўлення волі. Нагадаем, з пачатку 2015 года ў сувязі з уступленнем у сілу дэкрэта номер 6 прэзідэнта Беларусі крымінальная адказнасць за наркотычныя справы ў нашай краіне стала больш жорсткай. У Оршы да новага навучальнага года выйдзе ў свет буквар аршанскі. У маляўнічай брашуры літары беларускай і рускай мовы суправаджаюць пазнавальнае апавяданне пра славутасці горада і раёна. Так, на літару К размешчана гістарычная даведка пра калегіум езуітаў, на літару Л гісторыя мясцовай лаўры. Да друку рыхтуецца 4-е выданне буквара аршанскага. У падарунак ад горада 1 верасня яго атрымаюць усе без выключэння першакласнікі. Это книга, первая книга по краеведению. Мы еще даем очень много познавательного материала попутно. Например, если мы рассказываем о гостинице Орша, то почему гостиницу называют гостиницей, или почему вокзал называют вокзалом, почему библиотека такое название получила. То есть вот такой вот еще развивающий момент в этих книгах. До речі, перший буквар на території Білорусі був надрукований менавіта у Орші. Книгу для навучання грамоте выдаў у 1631 годзе асветнік Спиридон Соболь. Ён увёў ва ўжытак тэрмін буквар. Пра гэта таксама напісана ў сучасным буквары аршанскім.
Вулічную шахматную пляцоўку урачыста адкрылі ў двары аднаго з корпусаў Полацкага дзяржаўнага універсітэта. Яна цалкам адпавядае міжнародным стандартам вядомай гульні і адрозніваецца ад настольнай толькі памерамі дошкі і асноўных фігур. Гэта сумесны праект студэнтаў і выкладчыкаў ПДУ. Яго спраектавалі і пабудавалі ўласнымі сіламі. Аматары старажытнай гульні, якая спалучае ў сабе спорт, навуку і мастацтва, змаглі паспрабаваць згуляць у вулічныя шахматы. Першую партыю каманда студэнтаў правяла супраць каманды выкладчыкаў Полацкага дзяржуніверсітэта. Таварыская сустрэча завяршылася упэўненай перамогай старэйшага пакалення. У студэнтаў ёсць магчымасць патрэніравацца. Я знаю многих студентов, которые умеют играть, которые тренируются. Вот у нас в Новополоцке хорошая школа шахматная, много победителей разных соревнований. В первую очередь это повышает логическое мышление. Я думаю, что если студенты будут ходить и заниматься шахматами, то процент успеваемости повысится. Мы закладываем новые традиции. Ну и вот считаем, что студенческий вид спорта – это все-таки шахматы. Ну вот такое модное среди молодежи уличные шахматы. Ну вот мы хотим приручить, чтобы это было в университете. Мы открыли первую шахматную площадку, но если это будет пользоваться популярностью для студентов, то нет проблем. Мы создадим и у других корпусов на нашей территории такие же площадки. У віцебскім заапарку нечаканае папаўненне. Неабыякавыя грамадзяне прывезлі 2 савянят, якія выпалі з гнязда падчас буры ў Аршанскім раёне. Зараз крылатыя знаходзяцца пад пільнай увагай спецыялістаў і пакуль для позірку наведвальнікаў недаступныя. Зусім нядаўна запісаўся ў Новасёлы і Сыч. Задзёўбаны варонамі ён быў знойдзены ў адным з паркаў Віцебска. Як паведаміла кіраўніцтва заапарка, падобныя гісторыі з жывёламі не рэдкасць, асабліва ў канцы вясны, пачатку лета. Если в течение недели мы будем уверены в том, что он сможет выжить в природе, значит, безусловно, мы его отпустим. Если нет, значит, он останется жить у нас. И вторые – это птенцы сов ушастых. Я так думаю, что все-таки у нас останутся жить. Потому что, конечно, они уже в природе выжить не смогут, потому что слишком маленькими они попали к нам сюда. Вот. Но вообще большая-большая просьба не подбирать из природы ни птенцов, ни детенышей каких-то животных, если им не угрожает какая-то опасность. У Віцебску з'явілася адзіная ў свеце шакаладная копія вядомай карціны Марка Шагала. Яе вага 1 кілаграм. Улюбёныя Шагала выкананы віцебскім мастаком на палатне з белага шакаладу. Замест фарбы таксама ласунак, але ўжо з дабаўленнем харчовых фарбавальнікаў. Таму копія шэдэўра ядомая. Пакуль яна заняла месца ў музеі шакаладу. У экспазіцыі не толькі салодкія карціны, але і смачныя статуэткі жывёл, мініяцюрныя мадэлі аўтамабіляў і ваеннай тэхнікі, шакаладная корона, карета и нават рояль. В этом году же будет юбилей, столетие со свадьбы Марка Шагала и Беллы. Вот. И возникла такая идея что-нибудь посвятить Шагалу. Эта картина она находится в музее в Иерусалиме. Она написана акварелью. И мне понравилось, что лаконично, четко и настолько доступно вот эта любовь передана. Но я хотела, чтобы люди как бы немножко обратили внимание на эту картину, поэтому я взяла ее и нарисовала. У бліжэйшы час з'явіцца яшчэ некалькі шакаладных копій работ вядомага майстра, у тым ліку і палатна над горадам, якое праславіла Віцебск на ўвесь свет. Пераклічка 2 творцаў праз 200 гадоў. Юзеф Пешка, Васіль Васильеў, Віцебск, Сюіта. Пад такой назвай у Віцебскім абласным краязнаўчым музеі адкрылася выстава, на якой прадстаўлены Віцебск у 2 мастацкіх вымярэннях з розніцай у 2 стагоддзі. 6 жывапісных работ віцебскага мастака Васіля Васильева размясціліся побач з 6 копіямі акварэльных работ ужо другога беларуска-польскага мастака канца 18-го, пачатку 19-го стагоддзя Юзефа Пешкі. Наш сучаснік паспрабаваў на свой манер менавіта з таго ж самага ракурсу адлюстраваць некаторыя краявіды Віцебска, як ён лічыць, гэта рабіў яго калега 200 гадоў таму. Гэта экспазіцыя своеасаблівы падарунак аўтара любімаму гораду да дня яго нараджэння. Витебск своеобразный тем, что у него интересный рельеф. И рельеф, как я убедился, очень сохранился. Особенно, когда восстановили храмы, почти все восстановили, что можно было, то он приобрел какой-то странный, очень запоминающийся, уникальный, я бы сказал, силуэт.
который может спорить с любым городом Европы, я думаю, по своей выразительности и художественности. Город Пешки более реальный. Он с такой точностью графика, чертежной точностью, если можно сказать, построен. Город Васильева, он загадочный, он почти волшебный. Он находится в дымке, как бы и реально выплывает на грани яви и сна. Абласная спартакіяда для маладых прадстаўнікоў добраахвотных дружын на гэтым тыдні стартавала ў Віцебску. Паласа перашкод, падцягвання, бег, сілавыя практыкаванні і іншыя іспыты вызначылі мацнейшых сярод 17 каманд з рэгіёнаў вобласці. Падрабязнасці у Александра Камовича. Пётр Валунец уже другі раз прымае ўдзел у спартакіядзе. Для яго такія спаборніцтвы не толькі іспыт фізічных здольнасцяў, а і добрая магчымасць завесці новыя знаёмствы. У мінулым годзе ў тройку лідараў каманда Петра не трапіла, але сёлета навучэнец аграрнага каледжа настроены на перамогу. Команда такая подобралась более-менее. Попробуем, может, вытянуть что-нибудь ближе к призовым местам. Я занимаюсь легкой атлетикой в колледже, та же 100-метровка. Полоса препятствий тоже интересно. Ну, еще спецподготовка, также вопросы там, ну, такие требующие знания. Перед стартом спартакіяды супрацоўнікі спецыяльнага атраду Міністэрства ўнутраных спраў паказалі сваё майстэрства. Магчыма, у будучым нехта з гэтых хлопцаў і дзяўчат таксама трапіць у шэрагі патрульна-пастовой службы, але пакуль наперадзе старт спаборніцтва. Ну, одно дело это общение людей, другое дело это спортивные состязания, где-то кто все-таки показать, кто где-то на каком уровне находится, выявление где-то сильнейших, более сплоченной команды, которая, потому как здесь весь смысл соревнований строится на том, именно на выявлении именно командного спортивного духа. Спартакіяда добраахвотных дружын – гэта адзін з накірункаў работы з моладдзю. Хлопцы разам з супрацоўнікамі міліцыі патрулююць вуліцы, дзяжураць на грамадскіх мерапрыемствах. Іншымі словамі, атрымліваюць веды на практыцы. Ежегодно проводится спартакиада, выявляются лучшие участники молодежных отрядов охраны правопорядка и добровольных дружинников. Но кроме этих мероприятий в течение года проводятся учебы, семинары, естественно, сами патрулирования совместно с правоохранительными органами, с которыми молодежь работает в тесном взаимодействии. Праца з моладдзю вядзецца круглы год, а па выніках 2014-го атрад Віцебскага ліцэя нумар 5 стаў лепшым у рэспубліцы. Абласная спартакіяда моладзевых добраахвотных дружын сёлета сабрала каля сотні хлопцаў і дзяўчат з усіх раёнаў Віцебшчыны. Па выніках спартакіяды лепшыя удзельнікі атрымаюць рэкамендацыі для паступлення ў Акадэмію Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь і другія вышэйшыя навучальныя установы. Александр Камович і Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Не паспелі азірнуцца, як і лета прыйшло, а значыць, на наступным тыдні наша краіна адзначыць міжнародны алімпійскі дзень. Ва ўсіх рэгіёнах вобласці будуць ладзіцца спаборніцтвы, легкаатлетычныя прабегі, сустрэчы з чэмпіёнамі і прызёрамі алімпійскіх гульняў. Акрамя гэтага, згодна са сваімі календарамі, пройдуць сустрэчы чэмпіянату Украіны па гульнявых відах спорту і адзінаборствах. Падрабязнасці ў майго калегі Сергея Мисуракіна. Вітаю цябе! Прывітанне, Вольга. 6 чэрвеня Беларусь адзначыць міжнародны алімпійскі дзень. На Віцебшчыне ён заўсёды праходзіць з размахам. Маю на ўвазе велізарную колькасць мерапрыемстваў з удзелам дзесяткаў тысяч чалавек. Упэўнены, што і на гэты раз спартыўнае свята пройдзе на высокім узроўні. А зараз больш дэталёва раскажу аб іншых спаборніцтвах. 5 чэрвеня ў пятніцу футбольныя клубы Віцебскай вобласці правядуць паядынкі 9-го тура. Каманда абласнога цэнтра на сваім полі прыме аднаго з аўтсайдераў розыгрышу ў Гродзенскі Нёман. Абодва клубы пакуль не дэманструюць гульню, якую ад іх чакаюць балельшчыкі. І зараз у сапернікаў з'яўляецца шанс даказаць адваротнае. Таксама ў родных сценах свой паядынак правядзе Нафтан супраць Гомеля. Падапечныя Валерыя Страпейкіса набралі неблагі ход у чэмпіянаце, а таму будуць імкнуцца працягнуць выніковую серыю. А 1 чэрвеня ў абласным цэнтры стартуе і традыцыйны рэспубліканскі турнір па тэквандо, прысвечаны Дню абароны дзяцей. Спартыўны форум абяцае сабраць каля 200 удзельнікаў не толькі з Беларусі, а і блізкага замежжа. Баі пройдуць на арэне Віцебскага ЦСКА. А Новаполацкае вучылішча алімпійскага рэзерву стане месцам правядзення першынства вобласці па цяжкай атлетыцы сярод юнакоў і дзяўчынак 1999 года нараджэння. Мэта спаборніцтву – падрыхтоўка моладзі да рэспубліканскага турніру. І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё, развітваюся з табой. Дзякуй, Сергей, за цікавы спартыўны анонс.
Падзеі наступных 7 дзён узгадаем роўна праз тыдзень. Глядзіце нас на тэлеканале Віцебск. Да сустрэчы.